Свой працоўны дзень прэзідэнт краіны пачаў у баранавіцкім прафесійна-тэхнічным каледжы сферы абслугоўвання. Тут ужо больш за паўвека навучаюць прафесіям, якія будуць перспектыўнымі і запатрабаванымі на рынку працы: швачкі, прадаўцы, парикмахеры. І ёсць і страхавыя агенты, а самі навучэнцы, як адзначыў Александр Лукашенко, падчас удзелу у святочнай лінейцы маладыя людзі, якія не адрываюцца ад жыцця, выбіраюць рэальную і патрэбную грамадству справу. Вот уже более полувека в этом учреждении обучают навыкам, которые всегда будут перспективными и востребованными в стране на рынке труда. Потому что труд швей, художников, модельеров, конструкторов, работников торговли, парикмахерских действительно приносит людям комфорт, красоту, радость и настроение. Но без этого просто сейчас нельзя. Я искренне поздравляю вас, а также всех белорусских школьников и студентов, педагогов с началом нового учебного года. Ад выкладчыкаў грамадства таксама чакае большага ўдзелу ў рашэнні стратэгічных задач. І тое, што ў бліжэйшай будучыні неабходна будзе звярнуць асобную ўвагу на выхаваўчую ролю адукацыі. Учителя должны сконцентрироваться исключительно на профессиональных задачах. Каждый педагог будет под защитой государства. Так было и будет всегда. Но и от педагогов мы ждем большего участия в решении стратегических задач. И то, что нам в ближайшем будущем нужно обратить особое внимание на воспитательную роль в образовании, это урок, который мы сегодня однозначно усвоили. Са слоў міністра адукацыі Беларусі Ігора Карпенка, ўжо ў хуткім часе падобныя установы адукацыі павінны перайсці на новыя ўмовы навучання і даваць больш грунтоўныя веды па рабочых спецыяльнасцях. А ўсе выпускнікі абавязкова атрымліваюць размеркаванне. На сённяшні дзень за парты зноў селі чарговыя 250 першакурснікаў. 5 гадоў таму у каледжы адкрыўся рэсурсны цэнтр. Яны дазваляюць забяспечыць падрыхтоўку кваліфікаваных кадрах ва ўмовах рэалізацыі галіновай стратэгіі, аптымізацыі бюджэтных расходаў, мадэрнізацыю навучальнай сферы, укаранення новых форм і метадаў арганізацыі навучальнага процесса. Такие центры створаны ў 49 установах прафесійнай, тэхнічнай і сярэдняй спецыяльнай адукацыі па розных спецыяльнасцях. У цэлым жа ў Беларусі працуе 127 устаноў прафесійнай тэхнічнай адукацыі і 111 установ сярэдняй спецыяльнай адукацыі. Аб усім гэтым перспектывах іх развіцця расказалі прэзідэнт Украіны падчас наведвання баранавіцкага дзяржаўнага прафесійна-тэхнічнага каледжа сферы абслугоўвання. Потым кіраўнік дзяржавы пагутарыў з журналістамі розных выданняў. Былі пытанні аб моладзі, якая ў гэтай непростай моманты жыцця дзяржавы займае неадназначную пазіцыю. Идеального ничего не бывает. В жизни, в природе ничего не бывает идеального. Поэтому где-то мы не доработали. Но в любом процессе и в жизни вообще есть определенные критерии, по которым мы можем судить, правильно мы живем или нет. Безусловно, главным критерием является труд, опыт. И для молодежи, естественно, недостает опыта. Некоторая часть нашей молодежи думает, что без труда можно хорошо жить. Есть же такое. Я думаю, это придет с возрастом, поэтому это не упущение. Но вот эта молодежь, которая сидит и работает, вот согласитесь, что это очень важно. И даже вы, может быть, не имея этих навыков, проходя мимо этих девчушек, вы чувствуете, что что-то вам не хватает. Фінансаванне так званых каляровых рэвалюцый цікавіла журналістаў і адносіны да гэтага кіраўніка дзяржавы. Они думают, что я буду молиться на эту айтишную компанию и на нее смотреть спокойно. Да нет, мы с ней разберемся очень быстро. Вариант самый простой. Налоги заплати. Вот один из каналов. Есть и другие. Есть и другие. Через католическую церковь идут деньги. Ну, в ближайшее время мы это все засветим. Адносіны з краінамі Балтыі таксама былі сярод пытанняў ад журналістаў. Я не хотел бы, чтобы Беларусь оказалась вот в этой роли. Понимаете, сами так это побольше, которые более матерые. А что с Беларуси задираться? Ведь она может тоже границу закрыть под Брестом и Гродно. И что? И как немцы поедут в Китай? І аб абароне дзяржавы ў гэтыя непростыя часы таксама запыталі ў кіраўніка дзяржавы. Я хочу защитить то, что мы создавали. 25 лет, четверть века создавали своими руками. Мы из руин, из пепла подняли эту страну. За мной тысячи, миллионы людей.
Беларусам ніхто не дасть больш, чым яны могуць зарабіць самі. Аб гэтым прэзідэнт Беларусі Александр Лукашенко сказаў падчас размовы з жыхарамі ў Баранычах. Кіраўнік дзяржавы заклікаў прадстаўнікоў старшага пакалення больш гаварыць з моладзю, якая, па яго словах, не ведае, з якімі цяжкасцямі прыйшлося сутыкнуцца дзяржавы на стадыі яе станаўлення.